Шановне господарство, вітаю! З вами Яўген і праект пра баскетбол па-беларуску. Я віншую ўсіх сваіх гледачоў з надышоўшым 2025 годам і прапаную даведацца, якія навіны і падзеі патрапілі ў апошні автоп месяца года 2024. Ну што, пагналі! NBA павяртаецца ў Кітай. Стала вядома, што ў кастрычніку 2025 году у Макаа пройдуць перадсезонныя матчы паміж Бруклінам і Фініксам. Гэты камбэк стане вынікам шматгадовага працэсу па ўзнаўленню і нармалізацыі адносін паміж лігай і ўладамі Кітаю пасля таго, як NBA ў 2019 годзе стала на бок тагачаснага генеральнага менеджера Х'юстона Дэрыла Моры, які ў сваіх соцсетках падтрымаў выбухнуўшыя тады ў Ганконгу пратэсты дэмакратычных сілаў. Вынікам таго разрыву адносінаў стала страта лігай сотняў мільёнаў даляраў, бо ў Кітаі знаходзіцца фантастычна вялікая база заўзятараў баскетболу агулам і NBA ў прыватнасці. Вось так у сучасным свеце у барацьбе паміж дабром і злом ізноў перамаглі грошы. Лос-Анджелес Лейкерс ужо зарабілі толькі на продажах маек сына Леброна Джеймса Броні больш за 50 мільёнаў даляраў. Па стане на сярэдзіну снежня былі прададзеныя рэкордныя для навічка лігі 500 000 гульнявых джэрсі Джеймса малодшага. Па гэтым паказчыку ён абышоў нават свайго легендарнага бацьку ў першы год ягонай кар'еры. Усё яшчэ ёсць пытанне, навошта Лейкерс задрафтавалі Броні? Па той жа прычыне, чаму NBA павяртаецца ў Кітай. Ліга прадставіла новы фармат правядзення матчу ўсіх зорак у гэтым сезоне. Дакладней, цяпер гэта будзе не матч, а міні-турнір усіх зорак. У ім згуляюць 4 каманды па 8 гульцоў, 3 з якіх будуць складацца з зорак NBA выбраных, у тым ліку праз традыцыйнае галасаванне, а 4-й – каманда, якая пераможа ў матчы ўзыходзячых зорак. Паміж імі правядуць 2 паўфіналы і фінал. Кожная гульня будзе весціся да моманту, пакуль адна з каманд не набярэ 50 ачкоў. Таксама у кожнай з каманд удзельніц з'явіцца так званы ганаровы ген-менеджер з ліку былых зорак, а зараз спартовых аналітыкаў ці каментатараў NBA і WNBA. Кенні Сміт, Чарльз Барклі, Шакіл О'Ніл і Кэндіс Паркер. Таксама прапрацоўваецца пытанне па правядзенні парнай дуэлі падчас конкурсу трохачковых Стэф Кары і Сабрына Іанеску супраць Клэя Томпсона і Кейтлін Кларк. Ці прынясе гэтая спроба перазапуску выходных усіх зорак поспех у аднаўленні папулярнасці і, што галоўнае для лігі, прыбытковасці гэтай імпрэзы, даведаемся крыху больш, чым за месяц. У ноч на 9 снежня ветэран Сан-Антоніа Спёрс Крыс Пол абышоў Джейсона Кіда і выйшаў на другое месца ў гісторыі NBA па колькасці асістаў за кар'еру, выканаўшы сваю 12092-ю результатыўную перадачу ў матчы супраць Пеліканс. Цяпер перад ім толькі легендарны Джон Стоктан. Але, гледзячы на ўзрост Пола, былы абаронца Юты так і застанецца для яго недасягальным. Сакрамента Кінгс 28 снежня звольнілі галоўнага трэнера каманды Майка Брауна. Браун прыяднаўся да Кінгс перад сезонам 22-23 і ў гэтым жа годзе адразу вывеў клуб у плэй-оф упершыню з 2006 году, праз што і атрымаў тады званне трэнер году. Гэтым летам Майк і Сакрамента дамовіліся пра працягненне кантракта на 3 гады, але пасля не вельмі ўдалага старту сезону і, верагодна, планаў Брауна перавесці на лаву запасных Дэмара Дэрозана,
босы Kings вырашылі з ім расстацца. Да прызначэння новага галоўнага трэнера выконваць ягоныя абавязкі будзе былы асістэнт Брауна Даг Крысці. Час пакажа, ці атрымаецца ў яго, ці іншага будучага галоўнага трэнера каманды зрабіць з гэтымі Kings больш, чым зрабіў Майк Браун. Але я, калі шчыра, у гэтым вельмі сумняюся. – 30 снежня споўнілася 40 год Леброну Джеймсу. Дзеля таго, каб проста пералічыць усе дасягненні і рэкорды, якія на дадзены момант усталяваў Джеймс за сваю выключна доўгую і прадуктыўную кар'еру, не хопіць і 5 выпускаў праекту пра баскетбол па-беларуску. А цяпер дадалося яшчэ і тое, што Леброн зрабіўся адзіным у NBA, хто гуляў і будучы тінейджерам, і на 5-м дзесятку свайго жыцця. І я шчыра ўпэўнены, што гэта не апошняе дасягненне ў кар'еры караля. З юбілеем, легенда! Вось такія навіны і падзеі ўнутры і вакол NBA падаліся мне самымі цікавымі за апошні месяц 2024 году. А чым вам запомніўся баскетбольны снежань? Пішыце ў каментарах і падтрымайце гэтае відэа рэпостам. А з вами быў Яўген і рубрика «Автоп месяца». Чакайце наступнага выпуску, падпісвайцеся на соцсеткі праекту пра баскетбол па-беларуску, дзяліцеся гэтым відэа з сябрамі і хай будзе баскетбол!